У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Змілуйся нада мною, Пане, бо ўвесь дзень Цябе я клічу, бо Ты, Пане, добры, міласцівы, шчодры на ласку для ўсіх, хто Цябе прызывае. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой імшы. Усіх вас, паважаныя браты і сёстры, вітаю сабраўшыхся на святую Эўхарысту, вітаю таксама дарагіх нашых дзетак. Сёння мы перажываем 1 верасня, першую нядзелю месяца, прагнем прасіць Бога о патрэбных ласках для кожнага з нас, аб дарах Духа Святога на новы гэты навучальны год, які распачынаем. Я гэтую святую Эўхарысту цэлебрую таксама ў інтэнцыі усіх дзетак з нашай парафіі, за ўсю моладзь, аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках, дарах Духа Святога на новы навучальны год, новы катэхетычны год, каб яны дастойна яго перажылі і добра рыхтаваліся ў школе і таксама пазнавалі як мага лепш Бога. Учора мы перажывалі таксама свята ў горадзе, дзень нараджэння нашага горада, 701 гадавіна з дня заснавання, і таму сёння будзем маліцца за ўсіх нашых жыхароў Ліды, аб патрэбных ласках для іх і таксама аб навяртанні для тых, хто адышоў ад Бога, і аб пазнанні Бога для тых, хто яго яшчэ не ведае. На пачатку гэтай святой імшы перапросім Пана Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Усіх анёлаў святых і вас, браты і сёстры, памаліце за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Christ. Памолімся. Усемагутны Божа, вяршыня ўсялякай дасканаласці, напоўні наша сэрца любоўю да Цябе і дапамажы нам узрастаць у пабожнасці. Падтрымай і ласкава захавай нас усё добрае праз Пана нашага, Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Другазаконня. Майсей прамовіў да народа, кажучы: «Цяпер, Ізраэль, слухай пастановы і законы, якія я вучу вас выконваць, каб жылі вы і ўвайшлі і атрымалі ў спадчыну зямлю, якую дае вам Пан Бог, айцоў вашых. Нічога не дадавайце да таго, што я наказваю вам, і нічога не адымайце ад гэтага. Захоўвайце запаведзі Пана Бога вашага, якія я наказваю вам. Захоўвайце і выконвайце іх, бо гэта мудрасць ваша і розум ваш перад вачыма народаў, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць: толькі гэты народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Ці ж ёсць іншы народ вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізка ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не паклікалі Яго? Ці ж ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам?» Гэта Слова Божае. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Той, хто паступае беззаганна і здзяйсняе справядлівасць, і гаворыць праўду ў сэрцы сваім, хто языком сваім не абмаўляе. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Хто не чыніць бліжняму свайму зла, не ўзводзіць паклёп на свайго суседа, хто з пагардай глядзіць на злога, але хваліць тых, хто баіцца Пана. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Хто срэбра сваё не дае на ліхвярства і не прымае подкупу супраць нявіннага, хто так чыніць, не пахіснецца ніколі. Пане, хто можа жыць у Тваім шатры? Чытанне паслання святога апостала Якуба. Браты мае ўмілаваныя, усялякае дараванне добрае і усялякі дасканалы дар паходзіць звыш ад Айца святла, у якога няма зменлівасці або ценю змены. Пастанавіўшы, нарадзіў нас Айцец словам праўды, каб мы былі пэўным пачаткам ягоных стварэнняў. Прыміце з пакораю пасеянае ў вас слова, якое можа збавіць вашыя душы. Будзь ж выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія падманваюць саміх сабе. Чыстая, безагнанная пабожнасць перад Богам і Айцом – гэта тое, каб наведваць сірот і ўдоваў у нядолі іхняй і захоўваць сябе незаплямленым светам. Гэта Слова Божае. Алелюя, алелюя, алелюя. Благаславіўшы, нарадзіў нас Айцец словам праўды, каб мы былі пэўным пачаткам Яго стварэнняў. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі і некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Ерузалема, і ўбачылі, што некаторыя вучні ягоныя елі хлеб нячыстымі, гэта значыць неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі, старэйшых не ядуць, пакуль старанна не памыюць рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць яшчэ шмат чаго, таго, чаго прынята трымацца: абмыцця кубкаў, і збаноў, і місак, і лавак. Тады пытаюцца ў яго фарысеі і кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцый старэйшых, але ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрца іх далёка ад мяне, але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў. Бо вы пакінулі запаведзь Божую, а трымаецеся чалавечай традыцыі. Потым зноў паклікаў народ і сказаў яму: слухайце мяне ўсе і разумейце, няма нічога, што б магло, уваходзячы звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым, але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго. Бо знутры з чалавечага сэрца выходзяць благія думкі, распуста, крадзеж, забойства, зайздрасць, чужалоства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэтае зло знутры выходзіць і робіць чалавека нячыстым. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Что-то не вижу деток у нас. Где все пропали? Ходите сюда. Подходим все, кто спрятался. Не бойтесь. Ну вот, уже другое дело. Вижу, что сегодня в костеле есть детки, которые пришли помолиться. И вижу, вы сегодня с портфелями, да? А почему вы с портфелями? Потому что надо свентить школьные предметы. Школьные предметы. Хорошо. Почему мы свентим школьные предметы? Завтра в школу. Завтра уже в школу пойдем, да? А как вы настроены идти в школу? Да? В основном все, да. Хорошо. А что в школе? Что в школе происходит? Кто помнит? Может, за лето забыли? Что там? Нас учат считать, писать и читать. Хорошо. В школе мы учимся, да? Познаем что-то новое. И с завтрашнего дня мы начинаем снова учиться. Летом отдыхали, а с завтрашнего дня мы снова приступаем к работе, да? Хорошо, детки. В школе много у нас уроков, да? На уроках мы учимся. Приходят учителя и рассказывают нам что-то новое постоянно. И в костел мы приходим, чтобы что? В костел мы приходим, чтобы помолиться. Помолиться. Ну и помолиться еще кое-что. Что еще? Мы приходили и читали молитвы. Молитвы. Ну, в школе, можно сказать, тоже, в костеле тоже есть такие уроки. Оплатку принять. Коммунию святую принять, да? Мы приходим тоже учиться. Всегда, каждое воскресенье мы слушаем проповеди, где узнаем что-то новое, правда? Да, какую-то историю, еще что-нибудь узнаем. И еще у нас в костеле что есть, детки? Кроме мши воскресенья. Все уже забыли, наверное, да? Уроки религии. Уроки религии. Приходим к сестрам, где нас сестры учат о Боге. Вот сегодня один из таких уроков. А кто главный учитель в костеле? Кто мне скажет? Вы самый главный учитель. Не, есть поглавнее. Сестра Данута? Тоже нет. Кто наш наставник, детки? Ну-ка думаем. Иисус Христос. Иисус Христос, главный учитель. И сегодня на уроке Он нас учит одной вещи, где мы сегодня слышали Иисуса. Ну-ка, детки, подумаем. Думаем. Мы слышали сегодня Евангелие. Слышали? Может, запомнили что-нибудь с Евангелия сегодняшнего? Кто внимательно слушал? Никто ничего не слышал? Хорошо. Сегодня Иисус со своими учениками трапезничает, кушают. И как они это делали? Как-то немножко неправильно, наверное. Никто не знает, да? В чем там дело было? Приходят фарисеи, такие грамотные люди, и говорят, что ты и твои ученики едят с какими-то там руками. С какими? С немытыми. С немытыми руками. И что, плохо кушать с немытыми руками? Не, неплохо? Но на самом деле плохо, Да, микробов много. Надо ручки мыть. Но, дорогие детки, это не самое важное. Действительно, с грязными руками кушать плохо, не надо так делать. Но Иисус говорит, что это не самое важное. Вы вымываете руки, да, соблюдаете какие-то традиции, которые люди вам передали. Но самое важное, вы не соблюдаете Божьих заповедей, не живете по Божьим заповедям. Правда? Они только для вида соблюдают какие-то традиции, но сердцем они не живут с Господом. Они хотят только показать с виду, какие они хорошие. Но на самом деле это не самое важное. Иисус говорит, самое важное — соблюдать чистоту наших сердец. Детки, слышите, что надо соблюдать? Молодцы, умницы. А как это надо сделать? Не грешить. Ходить на споведь. Делать хорошие дела. Не биться. Не ругаться матными словами. Не говорить плохих слов. Одним словом, нужно жить по Божьим заповедям. Да, не по тем, скажем так, заповедям, которых нас учат люди, а по Божьим заповедям. И самое главное, все эти заповеди мы должны выполнять с такой любовью. Если нет любови, правда, то мы будем плохо это все делать, нам это будет не нравиться. Поэтому старайтесь, дорогие детки, запомнить урок Иисуса сегодняшний, что самое главное — содержать наши сердца в чистоте. И вот мы начинаем новый учебный год в школе, но также мы начинаем где учебный год? В костеле. В школе я уже сказал. В костеле будет катехеза. Все уже записались? Еще не записались, но все планируют ходить. Руку вверх, кто идет на катехезу. Все пойдете, да? Готовиться до первого причастия. Кто-то уже там и постарше. После причастия мы будем снова познавать Господа. Сегодня вы с портфелями, я тоже сегодня, как видите, с портфелем. Как думаете, что у меня в портфеле? Ну-ка. Учебники. Какие учебники? Букварь. Букварь, точно. Буду буквы учить. Дзённік. Дзённік, да. Завтра в школу буду уже заполнять дневник. Книги. Книги, какие книги? Школьные принадлежности. Школьные принадлежности. Ну, не совсем. Еще тетради. Тетради. Ну, нету там тетрадок. Ручки и карандаш. Библия. О, все правильно. Детки, что у ксендза может быть в портфеле? Библия. Что еще там может лежать? Библия. Сейчас проверю, есть ли там Библия. Ну-ка. Ружанец. Распаковку делаем. Итак, Библия. Да, есть Библия. Зачем нам нужна Библия? Чтобы молиться. Чтобы молиться Словом Божьим. Чтобы учиться. Учиться. Читаем про Господа, что Господь Бог хотел донести нам, людям. Он все оставил в этой книге, в Святом Писании. Кто-то сказал про ружанец, и тоже угадали. Есть ружанчик. Ружанчик зачем нам нужен? Ружанец нам помогает молиться. Да, не забываем про молитву. Это очень важно. Да? Согласны? А молитва у нас это что такое? Разговор с Богом. Молитва — это оружие против злого духа. Поэтому тоже очень важно молиться. И что-то еще там даже есть. Что еще может быть у ксендза в портфеле? Ну-ка, как думаете? Ну, пробуйте, не стесняйтесь. Ну, давайте. Что-то с Господом связано, в любом случае. Кшиш, крест. Проверим, может, тоже есть. О, точно, крест. А кто на кресте? Иисус. Хорошо, детки. Мы приходим в костел, чтобы познавать Господа. Да. На кресте мы видим Иисуса, который проявил огромную любовь к нам, людям. Почему? Добро. Потому что Он помогал тем, кто нуждается. Делал добро, а самое главное его добро — это то, что Он умер за нас на кресте. Да, Иисус — наставник, который нам показал пример такой великой-великой любови. Даже жизнь свою не пожалел. И что-то еще у меня есть в книге. Кое-что, может, покажу вам чуть-чуть, что это. Ну-ка. Катехизис. Это катехиза. Это у нас катехизис. Зачем он нам нужен? Чтобы учиться. Там молитвы есть. Молитвы есть. Что еще? Задания есть. Разные темы. Катехизис нам помогает готовиться, да? В данном случае мы готовимся с этим катехизисом к первому причастию. Дорогие детки, старайтесь не забывать в этом году развиваться, приходить к Богу, правда, учиться молиться и познавать все больше и больше Бога. Договорились? Точно? Молодцы. Хорошо, идем дальше молиться. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, адзінасутнага Айцу, якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення. І ўцелавіўся ад Духа Святога, і застаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце. Быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзін і хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю уваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Праз Езуса Хрыста, які з'яўляецца для нас дарогай, праўдай і жыццём, узнясём да Бога нашы пакорныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб, ідучы за Езусам Хрыстом, ён з непахіснаю вераю вытрываў усе выпрабаванні. Цябе просім. Молімся за духавенства, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніцы Божага Слова. Цябе просім. Молімся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб яны ўбачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў Нябеснага Айца. Цябе просім. Молімся за людзей, якія пакутуюць ад п'янства, каб яны знайшлі ў сабе сілы для пераадолення сваёй слабасці. Цябе просім. Молімся за няверуючых людзей, каб Хрыстус, якога яны яшчэ не прынялі ў сваё сэрца, перамяніў іх жыццё. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выконваць. Цябе просім. Молімся за нашу моладзь, за нашых дзяцей, якія распачынаюць новы навучальны год, каб добры Бог дапамагаў ім у навуцы, каб Святы Дух асвячаў іх розумы, і яны набіраліся мудрасці ў новым навучальным годзе і таксама як мага лепей пазнавалі Бога. Цябе просім. Молімся за ўсіх жыхароў нашага горада, выпрашаючы аб Божым благаслаўленні, аб патрэбных ласках, аб любові для кожнага з нас, каб мы жылі у супакоі, і таксама молімся аб навяртанні для тых, хто адышлі ад Бога. Цябе просім. Добры Божа, Ты пастаянна напаўняеш нас сваімі дарамі, учыні, каб мы праз пазнанне Тваёй дабрыні навучыліся любіць Цябе праз Хрыста Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нас, нам усяму Касцёлу Святому. Божа наш Ойча, праз моц святой ахвяры адары нас Тваёю ласкай, каб у нас споўнілася справа збаўлення, якая здзяйсняецца ў найсвяцейшым сакраманце, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа Святога, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, Пане, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не вводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе. Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўе.